Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Раніцай 7 верасня IT-кансультанту Глебу Рубанову патэлефанавалі на хатні тэлефон і папрасілі выйсці з кватэры на аўтастаянку побач з дома, бо нібыта пашкоджаная яго машына выпадкова і трэба разабрацца. У выніку Глеб апынуўся ў пастарунку. Пра вынаходніцтвы падчас затрыманняў нашай беларускай міліцыі мы сёння і пагаворым з нашымі гасцямі ў студыі, а гэта Глеб Рубанов, які ўжо на волі, і юрыст Олег Агеев. Добрый день, шановное господарство. Добрый день. Вітаю. Глеб, давайте вось больш падрабязна пра гэтую сітуацыю. Што адбылося раніцай 7 траўня, ці, можа быць, можна сказаць, нават ноччу? Ну, фактычна ноччу, як класычна, о 4 гадзіне раніцы без абвяшчэння вайны, тэлефаную хатні тэлефон, я абсолютно такі ашаломлены, здымаю, што там дежурны савецкага РУВД, і яны мне кажуць, вельмі так цікавенька подловілі. Калі б яны мне сказалі, што у вас там пашкоджана машына, там трэба зафіксаваць, там для таго, там, каб нейкі урон зафіксаваць, я б дзеля машыны можа і не папёрся на вуліцу. Але яны паставілі размову так, нібыта затрыманы чалавек, які магчыма граміў машыны, і мне трэба выйсці і пацвердзіць, што моя машына не пашкоджана, што я не маю прэтэнзіяў, ці маю да гэтага чалавека. І гэта ўжо троху іншы кантэкст, бо адна справа, што мне там шкло разбілі, да? І іншая справа, што можа за мяне кагосьці зараз затрымаюць, бо можа у мяне з машыны ўсё ў парадку, а яны будуць думаць, што ён там яе пабіў. Ну і я выходжу, бачу так грамадзянскі аўтамабіль, ніякага даі, ніякіх затрыманых, там ніякіх мігалак. Ну я ўжо зразумеў, што грамадзянскі аўтамабіль это таварышы. Яны выходзяць. Так, вот туда мы задержали, тут человек скакал по машинам, осмотрите, пожалуйста. Мы оглядаем авто, все нормально, там. И тут, до речи, вы же Рубанов Глеб Владимирович, а вас там 2 месяцы тому участковый шукал, все, треба проехать у РАО, скажу, зараз проехать. Дзеля чаго? Ну, як дзеля чаго? Вас шукали, давайте проедем. Кажу, задаю такое класычнае амерыканскае пытанне, я затрыманы, ці я магу ісці? Мне кажуць, не затрыманы, але ісці не можаце, бо тады мы вас затрымаем. Ну ладно, тады што застаецца? Ну, все, в прынцыпе, выбор невялікі, я пагаджаюся добровольно пакуль што праехаць. Чым я пытаюся, то людзі... Калі вам трэба змяніць нейкія там тлумачэнні ўзяць, там падпісаць протакол, уручыць позву, так можа мы у вас у машыне гэта і зробім, але ж не, у нас там няма умову, няма асвятлення, все, паехалі. Все, ну і все, едзем далей фактычна пачынаецца прадказальны абсолютно канвеер, то бок адміністратыўны працэс, протакол, вы затрыманыя, і пастанова аб затрыманні, і далей пайшоў канвеер. Глеб, я перарву вас на невялічкую такую вот паузу, каб попросіць каментар абазнанага юрыста. Олег, вот ад пачатку самага, вось гэтая сітуацыя, калі табе тэлефануюць, я удакладнюся, машына была там і ўсё астатняе было ў парадку. Машына старая, таму яе былі пэўныя пашкоджанні натуральнага чыну, кшталту там спушчанага кола. Яна ў рамонт збіралася ехаць, машына, і паехала ўрэшце. Але ніякіх менавіта гвалтоўных пашкоджанняў не было. Я спытаўся, а дзе ж гэты чалавек, які скокаў па машынах? Кажуць, у Раусе чалавек. Ну, ось ад самага пачатку, так вот выклікаць чалавека і такім чынам вот затрымліваць, там, ну, прыйшоў, а потым, так цябе ж тут вот участковы, я ж вот это ведаў, але забыўся, вот сама вот эта сітуацыя, наколькі яна адпавядае
ну, я не ведаю, там, закону аб міліцыі, там, можа быць, усім астатнім дакументам, ці законна вот так было дзейнічаць? Ну, каб адказаць законна ці незаконна, трэба паглядзець, як напісана ў законе. У законе прадугледжана, што асобу, дачынення якой вядзецца працэс, ці то крымінальны, ці то адміністрацыйны, гэта такая асоба павінна выклікацца позавам у органы ўнутраных спраў. І тут трэба глядзець, што яны не зрабілі так, як прапісана ў законе, а зрабілі па-іншаму. Я так разумею, што яны выкарыстоўвалі, ну, падман, будзем казаць, як яно ёсць. Яны падманулі чалавека. Гэта, безумоўна, ну, кодекс этыкі супрацоўніка ўнутраных спраў, безумоўна, парушаны. І калі глядзець на тое, як адбываўся выклік менавіта асобы да органа, які вядзецца працэс, то таксама гэты выклік ці там запрашэнне не адпавядала тым патрабаванням, якія прапісаны ў крымінальным ці адміністрацыйным кодексе адміністрацыйных правапарушэннях. Таму трэба ўлічваць, што дзяржаве можна рабіць, дзяржаўным установам, дзяржаўным службоўцам можна рабіць толькі тое, што прапісана ў законе. Тое, што не прапісана, ім рабіць не дазваляецца. Калі выходзіць вось з гэтага такога пасыла, то, безумоўна, парушэнне ў дзейнасці у таком вось выкліке Глеба на следчыя там ці іншыя дзеянні, гэта, безумоўна, парушэнне закона. Вот Глеба папярэдзілі, што альбо праедзем вот там да участковага, там у пастарунак, будзем разбірацца, ці ты не затрыманы, але вот калі пойдзеш, то будзеш ужо затрыманы. Вось у гэтай сітуацыі, як ўсё ж такі Глебу было варта сябе паводзіць? Так, як ён зрабіў, сеў у машыну і паехаў, ці што? Ну, у кожным выпадку трэба зыходзіць з таго, што адбываецца у кожнай канкрэтнай сітуацыі. Тут, як мы ведаем, усё роўна было, затрыманне было, але ж пазней. Па вынікам усё роўна Глеб быў затрыманы. І мне падаецца, што трэба казаць, калі вось менавіта ў гэты момант я не затрыманы, тады да пабачэння. Давайце позыў, ці выносьце пастанову аб затрыманні, і тады будзем размаўляць, таму што яны хутчэй усё падманулі. Ну, у іх ёсць магчымасць затрымаць, і яны ўсё роўна затрымалі. Але ж гэта па часе адбылося пазней. І таму вось таксама на такі падман, ну, хутчэй за ўсё не трэба ісці, але ж трэба глядзець менавіта, як адбываецца, якія падзеі адбываюцца менавіта ў канкрэтнай сітуацыі. Ну, табе вось кажуць, ты не затрыманы, ты можаш ісці, але як толькі ты пойдзеш, ты будзеш затрыманы. Вот тут вот. І так яны, магчыма, яны маглі бы і гвалт ужыць у дачыненні Глеба. І трэба ўсё уважліва так узважыць і паглядзець, калі ёсць пагроза гвалту, то, магчыма, прайсці ўсё ж такі трэба, бо з аднаго боку так цэласнасць арганізма, шчыра кажучы, а з другого боку права на свабоду і не быць затрыманым. Таму, ну, я б параіў ўсё ж такі у падобных выпадках казаць, што пакуль я вось менавіта зараз не затрыманы, да пабачэння, ці затрымлівайце, ці я пайшоў. Мне падаецца, што хутчэй бы за ўсё затрыманне адбылося некалькі гадзін раней, чым яно адбылося ў гэтым выпадку, але ж тады ўжо нейкая яснасць ёсць. А так я і не затрыманы, і потым у міліцэйскіх рапартах гэта, калі правадзіць, калі абскарджваць такія дзеянні, з'явіцца, што пайшоў чалавек добраахвотна. І вось каб пазбегнуць гэтай добраахвотнасці хаждзення супрацоўніка міліцыі, я ўсё ж такі раю высвятляць. Калі не затрыманы і хачу пайсці да хаты, трэба ісці. Але я так зразумеў, трэба нейкае там шостае такое пачуццё, міліцэйскае такое адмець, каб... Я, насамрэч, у агульнай сітуацыі я з Олегам цалкам згодны, бо гэта менавіта тое, дзеля чаго і задавалася пытанне, затрыманы я ці магу ісці. Але у маёй сітуацыі я хуценька пралічыў, што ёсць адно такое выключэнне. Людзі ў гэтай жа самай размове толькі што сцвердзілі, што з іх пункту погляду я злосна ўхіляюся ад адміністратыўнага працэсу, то бок праўда гэта ці неправда, гэта як бы іншае абмеркаванне, але як бы факт таго, што я ім зараз кажу, ідзіце, да пабачэння я пайшоў, умоўна кажучы, яны мяне тэарэтычна могуць дагнаць пра 100 метраў і сказаць, вы толькі што бачылі, вы ўхіляецеся, вось мы вас і забяспечваем. Таму я гэта проста хутка пралічыў, таму вось у гэтай тонкай сітуацыі, як бы, я вырашыў, што, я ж сцвярджаю, што я не ўхіляюся, дык таму
затрыманне, окей, значит, будет затрыманне. Дзеля справедливости хочу сказать, что мухляжу с часом вельмі як бы моцнага не было, бо ну, як бы там таких рэчаў кшталту там на 3 гадзіны пазней часу у протоколе не, такого не было. Я ведаю, что такое бывае, але ў гэтым выпадку яны так не рабілі. Ну, быў складзены протокол пра затрыманне. Усё ж таки, потым у пастарунку, пазней, што там было напісана? Затрыманне за што? Мацюкаўся ў публічным месцы. Там ужо як бы быў распачаты адміністратыўны працэс па артыкуле 17.11 частка 2 і затрыманне з абгрунтаваннем забеспячэння майго ўдзелу ў адміністратыўным працэсе. То бок, ну, ёсць у іх такая мера, то бок яны могуць не толькі непасрэдна затрымаць, калі яны ўбачылі, там, як хтосьці мацюкаецца, а просто вось, як бы, яны ведаюць, што чалавек мацюкаецца, хочуць яго даставіць у суд, і таму вось яны яго выпадкова сустрэлі на вуліцы і забяспечылі яўку такім чынам. Вось. Так. Гэта ўсё нармальна. Так, ну сапраўды па тых артыкулах, якія прадугледжваюць магчымасць адміністрацыйнага арышту, яны маюць магчымасць затрымаць чалавека, і ўжо тэрмін арышту, калі суд прызначыць арышт, ён будзе адлічвацца ад гэтага часу затрымання фактычнага. Таму такая магчымасць у іх па заканадаўству ёсць. Дарэчы, тут ёсць вельмі цікавая заканадаўчая як бы калізія ці дзірка, бо калі па артыкуле прадугледжваецца адміністрацыйны арышт, гэта не заўжды значыць, што да асобы можа быць прыменены адміністрацыйны арышт. Бо ёсць шэраг выключэнняў, якія забараняюць прымяняць адміністрацыйны арышт да асобы. Я пад адзін з такіх артыкулаў падпадаю, але не забараняюць прымяняць затрыманне. Затрымліваць забаронена толькі дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і падобных асобаў. На жаль, гэта так. Тым не менш, 7 число, святы. І вядома, што яшчэ наперадзе як мінімум 3 дні святаў. Было нешта вот табе адразу патлумачана, што ўсё, ты вот зараз там на 3 дні ізалятар часовага ўтрымання, рыхтуйся, там, бо пасля святаў толькі нейкі суд, ці вот як там было? Тут менавіта праз доўгія святы ўзнікла цікавая калізія, бо доўгія святы цягнуліся 5 сутак, затрыманне можа цягнуцца толькі 3 сутак, таму на 8 число быў прызначаны выхад дзяжурнага суддзі савецкага раёна, каб ён усіх злоўленых да 8 числа судзіў 8, а ўжо ўсіх злоўленых пазней, каб ні ў кого не было перавышэння гэтых 72 гадзінаў. Там так мне было адразу сказана, што я літаральна там некалькі хвілінаў я лічыў, што затрыманне будзе на 3 сутак, да моманту, калі мне сказалі, што вось там да наступнага дня, 11 раніцы, будзе дзяжурны суддзя, то бок да 8 числа, то бок не на 72, на 30 ці 31 гадзіну, неяк так. Олег, вот ввогуле, я разумею, калі там вот злавілі злодзея, тут уже без розніцы, там, святы, не святы, але вот такая ситуация, калі за чалавекам адмыслова пераязджаюць напярэдадні святаў. Наколькі гэта, ну, я не ведаю, часто здараецца, і ці можна гэта лічыць адмысловым таким вот нейкім, ну, я не ведаю, як это нават сфармуляваць слова. Ну, у кожным выпадку трэба глядзець, калі чалавек, а яны мелі магчымасць у іншую дату гэты арышт ужыць, тады, безумоўна, можна казаць, што гэта некая такая, ну, негатыўная адмысловая спроба такого так, ўціску. Так, трэба адзначыць, што разглядалася камітэтам АН па правах чалавека падобная сітуацыя ў Берасцейскай вобласці, і там прызналі, што нават 2 сутак, калі не памыляюся, 56 гадзін утрымання до таго часу, як чалавек прадстаў перад суддзёй, гэта ўжо вялікі тэрмін. І я ведаю, што яны нават не 72 часа, яны зараз 72 гадзіны, яны зараз не чакаюць, яны як мага хутчэй стараюцца чалавека прадставіць у суд. Гэта, ну, з аднаго боку добра, але ж усё роўна злоўжыванне час ад часу мы бачым. Але ж, па-першае, чаго б тады не выманіць у ноч на 8, каб там за 4 гадзіны мяне даставіць у суд, а па-другое, прабачце, а можа ўсё ж таки паспрабаваць мяне запрасіць у суд належным чынам спачатку, ну, хоць разок, але ж не, прычым я адразу же казаў, так давайте вы мне хоць у машыне тут выпішыце павестку ў суд, я ж прыйду, я ж не бегаю, не, ну, куды ж. Ну, асвятленне дрэннае ў 4 раніцы ў машыне. Мы перарываемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях Глеб Рубанаў, Олег Агеев. Гаворым пра затрыманне з падманам Глеба Рубанова. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Вернемся праз хвіліну.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Міністэрства ўнутраных справаў 10 траўня размясціла на сваім канале ў Ютьюбе іміджавы відэаролік «Візітоўка МУЗ». Ролік працягласцю 7 хвілінаў складаецца з некалькіх частках. У першай паказаныя беларускія краявіды, звяры, птушкі, рысь, сава, зубры, потым рэканструктарскае відэа, як бацька вучыць сына валодаць мячом і шчытом. У другой частцы праходзяць краявіды беларускіх гарадоў і замкаў, таксама здымкі з парадаў. Завяршаецца ролік беларускамоўнай песняй у выкананні аркестра МУЗ. Рэкордная колькасць бязвізавых турыстаў сёлета на маёўку адведала Гродна. Гэта амаль 4000, летась было ўдвая меней. Паводле гродзенскіх чыноўнікаў, найбольш турыстаў едуць з суседніх краінаў, але 4-е месца займае Нямецчына. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця пагоршыў прагноз росту эканомікі Беларусі ў 2019. У абноўленым травенскім аглядзе ЭБРР чакае росту ў Беларусі ў 2020 на ўзроўні менш чым 2%. У лістападзе прагназавалася 2,5%. У Магілёве ў дзень перамогі чыноўнікі забыліся на ветэрана Фёдара Яфрэменку. Стары чалавек марна чакаў аўто, каб паехаць на ўрачыстае шэсце. На шчасце, ён чакаў не адзін, быў са школьнікам, які мусіў суправаджаць спадара Фёдара. Школьнік таксама не патрапіў на шэсце. 11 траўня ўначы пераважна па ўсходзе, а ўдзень па большай частцы тэрыторыі краіны пройдуць дажджы і навальніцы. Уначы і зранку слабы туман, вецер пераменных кірункаў. Пры навальніцах будзе сягаць 14 метраў на секунду, уначы 5-11, вышэй за 0, удзень 11-17. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з Глебам Рубанавым і Олегам Агеевым гаворым пра вынаходніцтвы беларускай міліцыі, якое яна выкарыстоўвае для таго, каб затрымаць чалавека. Глеб, я ведаю, што мы ўжо пагаварылі пра тое, як адбывалася само затрыманне з падманам, з падвыпадвертам, і потым уже на месцы у пастарунку было складзены протакол аб затрыманні, але пераведзены в изолятор часовага утрымання, і я ведаю, што там ты аб'явіў галадоўку. Чаго? З якой нагоды? Так, была такая справа. Просто атрымалася, што у ЦИП нас завезлі трошачкі пазнавата, то бок не о 12 гадзіне, а першай дня, бо яшчэ ж па дарозе спрабавалі мяне на відэаулік паставіць, што іх не атрымалася, яны адмовіліся ад гэтай ідэі, але гэта заняло час. Мяне яшчэ там 2 чалавек, 3 чалавек прывезлі троху пазней, і нам пры даглядзе кажуць, што на питание вас поставим с завтрашнего дня, сегодня уже все. И что передача от сваяку так само только до 12:30, то бок тут я кажу, что пачакайте, то бок я вось гэта хлопцы, что со мной, то бок яны так само з ночи затрыманыя, то бок до завтрашняй раніцы, то бок мы 24 гадзіны будем без ежы. Ні ў перадачах, ні это самае. Кажу, што людзі, гэта ж прабачце, але гэта прыкмета жорсткага выходжання, што ў прынцыпе можа по-рознаму трактавацца з пункту погляду міжнародных конвенций. Мне кажуць, а што ж вы хацеце, у нас такія парядкі. Я кажу, але хлопцы, гэта праблемы МУЗ, мы да вас сюды ў госці не рваліся, гэта вы вырашаеце як. І ўсё. І тут не толькі праз пэўны час, там прааналізаваўшы сітуацыю і ў сувязі з некаторымі яшчэ іншымі парушэннямі, я просто ўжо гляджу, што
Что ж я буду, пробачьте, просто так не есть? То бок зразумела, я не прэтэндую там на лаўры Бобі Сенса ці Олега Сенцова, але як бы галадок гэта не толькі эпічныя такія вось сітуацыі. Гэта яшчэ стандартная форма, у прынцыпе, пратэсту супраць дзеянняў турэмнай адміністрацыі, і тут мне гэта падалося просто абсалютна прыдатнай мерай, бо калі вы мяне ўсё адно не збіраеце, мяне і хлапцоў ўсё адно не збіраецесь карміць апрэч як перад выездам на суд заўтра, то да прабачце, я абыдуся ўжо без вашага сняданку, але я буду гэта рабіць прынцыпова. І што самае смешнае, раптам увечары паспрабавалі прынесці якуюсьці ежу, але я ўжо сказаў так, дзякуй за гуманізм, але я ўстрымаюся. Олег, а ці нармальна гэта, ці не можна гэта лічыць, ці не можна лічыць, ці сапраўды вот у іх так прынята такія, у іх там нейкія унутраныя правілы і распарадак, што чалавек атрымліваецца, які прывезены пасля 12 гадзінаў дня, ён ужо не атрымлівае ежы. Ці гэта таксама можна быць разлічана, ставіцца да гэта як да такого сродку катавання? Так, менавіта вось то, аб чым казаў Глеб, ёсць міжнародныя стандарты ўтрымання у месцах зняволення, і там, безумоўна, ёсць і тэрмін, за які патрэбна ўсё ж такі ежу даваць затрыманым, часова затрыманым. І, безумоўна, гэта праблемы дзяржавы. Калі яна не можа забяспечыць тыя абавязальніцтвы на міжнароднай арэне, якія яна на сябе ўзяла, то гэта праблема іх. І трэба, і ёсць праваабарончыя арганізацыі, якія ўвесь час звяртаюць на гэтую ўвагу. І мне падаецца, што становішча, яно час ад часу кажуць, што паляпшаецца. І вось менавіта тэрмін, калі не кормяць затрыманага чалавека, ён памяншаецца з кожным разам. Магчыма, яны і падманвалі, магчыма, і накарміць яны маглі. Але ж вось чамусьці не хацелі, гэта ўжо іншы выпадак. І нейкім чынам прапанавалі вячэру, урэшце-рэшт. Але я не ведаю, ці прапановваюць толькі мне, бо да мяне прыйшоў адвакат, ці таксама хлапцам, якіх са мной прывезлі, высветлілася ўсё ж такі, што ім далі. Яны елі, а я не. Так, гэта падкрэслівае, што за свае правы ўсё ж такі змагацца трэба, і не ўсё тое, што яны кажуць, у нас такія парадкі, насамрэч адбываецца менавіта так. І сказаць, вы павінны мяне накарміць, і яны хутчэй за ўсё, мне здаецца, накормяць, як мы бачылі ў выпадку Глеба. Дарэчы, пра парадкі. Хто быў яшчэ ў камеры, які, як кажуць, кантынгент, і я чытаў, што там вошы, блохі і ўсё астатнія там дабрабыты ЦИПу, яны прысутнічалі, ці не? Скажем так, у камеры мяне паселілі ў двухместны люкс, то бок са мной сядзеў толькі вельмі пазітыўны пенсіянер, вось які таксама патрапіў пад цікавае вынаходніцтва міліцыі, бо чалавек не з Менску, у чалавека заставаліся грошы літаральна там, можа, 16-20 рублёў з сабой. Яго цапнулі фактычна перад пасадкай на цягнік у свой горад. Ён як бы ехаў ужо бег па пероне, і яго там цапнулі як бы па адміністратыўцы, я так разумею, нібыта там за алкагольнае ап'яненне, хаця як можа п'яны чалавек бегаць за поезд, за цягніком, мне незразумела. Неважна, у гэтым кантэксце як бы мы не ведаем дэталяў, але ж далей робіцца які фокус. Калі ты заязджаеш у ЦИП, табе даюць такі велізарны дакумент, там у 4 месцах можна паставіць подпісы. Ад аднаго з гэтых подпісаў можна адмовіцца. Гэта подпіс пра тое, што я пагаджаюся, каб з маіх наяўных грошай былі сплочаныя выдаткі на маё харчаванне. Людзі ж звычайна не чытаюць, падпісваюць, чалавек не прачытаў, падпісаў. Яму на наступны дзень прыйшлі, прынеслі чэкі і сказалі, твоіх 16 рублёў вось залічаныя. Прытым ён калі выйдзе, я так разумею, яму ўсё адно прыйдзецца даплочваць, там будзе ўсё адно там на нейкі 100 ці колькі рублёў за 10 сутак. Кошт просто на гэты 16 рублёў меней. Але ён выйдзе і паедзе ў свой горад без капейкі на кішэні, яму не будзе за што купіць квіток. Такі вось фокус. І, дарэчы, такі вось дробныя вынаходніцтвы, цікава, яшчэ не сказаў. У нашых русах зараз, я бачыў у адным, але мне адвакат сказаў, што былі яшчэ такая інфармацыя, перад дзвярыма камер папярэдняга зняволення зараз стаіць такая спаруда вельмі падобная на электрычны стул, натуральна, то бок гэта такое як бы крэсла, выглядае як крэсла для катавання, фактычна такі жорсткі сталёва-драўляны стул з запрокінутай сядушкай, і па баках у яго каларытна вісяць 2 пары наручнікаў, кайданкоў. Я так разумею, таксама сродак псіхалагічнага ціску.
Вось. Што да насякомых, гэта была іншая такая таксама цікавая сітуацыя. То бок я не магу сказаць, што на акрэсціны кішаць вошы. Гэта было б перабольшваннем, безумоўным. Але сітуацыя выглядае так. Я заходжу ў камеру, бачу, што для мяне ёсць матрац на падлозе. У прынцыпе, нават кідаю там на яго эту бялізну, якую мне далі. І пакуль там быў заняты іншымі справамі, пад вечар ужо, я проста вырашаю прысесці на гэты матрац і бачу, як нейкія пара казюрак проста па ім бегаюць. Прычым я не магу сказаць, што там гэта не клапы, бо клапоў я ведаю, але я не энтамолог. Я не ведаю, што за казюркі. Я не ведаю, якія там ёсць яшчэ казюркі, якіх я не бачу, але відавочна, што матрац не стэрыльны. Вось, не кажучы ўжо там пра пах і плямы. Вось, і я проста кажу дзяжурнаму, што у вас насекомыя на матраце. Прымайце меры. Я не ведаю, якія меры мусіць прыняць. Я заявіў сітуацыю. Яны, калі каротка, яны выслухалі, прычым не адразу, яны спыталіся, а можа ты гэта прынёс? І яны нават не паглядзелі на гэта матрац, і ўсё, окей, прынялі скаргу, і ўсё, і проста бліжэй да ночы я вырашаю, што, ў прынцыпе, праблема не вырашаная. На гэтай, прабачце, троху пахучы і плямісты матрац, па якім бегаюць невядомыя мне казюркі, ўсё ж такі, бадай, садзіцца неразумна, бо я не хачу да хаты прыцягнуць заразу там да маці, да дзіцёнка, да жонкі. Вось, можа, і не прыцягну, але ж я не ведаю. Яны не ведаюць, яны нават не бачылі, у адрозненні ад мяне не глядзелі. Я проста заяўляю, што на гэтым матрацы я спаць не буду, іншага месца ў мяне няма. Каб спаць, тэхнічна яно было, там такі вялізны сталёвы ложак вышынёй 170 сантыметраў, на які я шчыра выключна з жорсткай сталёвай сеткі. Я думаю, можа, хоць без матраса на яго залезці. Я сорамна прызнацца, не зразумеў, як на яго залезці. Паспрабаваў, зразумеў, што зараз проста грымнусь. Думаю, все, прабачце. Я не змог залезці туды, я не буду спаць на гэтым матрасе. Все, што мне застаецца, стаяць ці сядзець на жорсткім стуле, на жорсткай лаўцы ўсю ноч. Аб чым я заяўляю дзяжурнаму, так ночка і праходзіць, то бок я кніжку прачытаў за ноч, святла хапала, было цікава. Олег, я ведаю, што ты шмат з кім гаварыў з людзей, хто правёў свой ноч, а то і суткі, якія не адныя на акрэсціна. Што яны казалі пра умовы ўтрымання і як такія умовы ўтрымання ў беларускім ЦИПе можна класіфікаваць? Пра казюрак размоў апошнім часам не было. Раней была праблема, гэта калі дзяўчынак затрымлівалі і назіральніц жанчын не было на амаль ва ўсіх ізалятарах па Беларусі. Таму што кажуць, што мінскі яшчэ ён больш-менш можна жыць. А ёсць жа ж у Раусах месцы, дзе там зусім усё складана з боку гледжання гігіены і тых памяшканняў, дзе затрымліваюць і утрымліваюць затрыманых людзей. Таму ёсць праваабарончыя арганізацыі, якія займаюцца менавіта правіламі затрымання і тым парадкам, які існуе па месцах зняволення па ўсёй Беларусі. Я раю звярнуцца да іх, і то бок яны супрацоўнічаюць час ад часу з санэпідэмстанцыямі, і гэтыя органы, якія павінны адсочваць у тым ліку і санітарныя нормы у падобных памяшканнях. Таму трэба, безумоўна, нешта рабіць, як я разумею, Глеб падаў скаргу, і трэба адсочваць, як будзе рэагаваць адміністрацыя ЦИПа на тую скаргу, якая пададзена. А ў мяне ёсць маленечка пытаннечка. Гэта фактычна можна рабіць постфактум, актыўна, то бок калі сітуацыя ўжо адбылася, калі я неабыякавы, і вось я магу там далучыцца да назірання за казюркамі ў ЦИПе, да? Але я быў абсалютна упэўнены, бо насамрэч, мне здаецца, для іх гэта было нечаканасцю, як і для мяне, то бок сапраўды нейкая накладка, але мяне здзівіла тое, што іх проста няма працэдуры на гэты выпадак. Мне здавалася, гэта дастаткова відавочна, што мусіць быць нешта кшталту, людзі заяўляюць, што ёсць казюркі, дзяжурны візуальна бачыць, што там яны ёсць, все там раскідаць камеру па іншых чыстых камерах, гэтую тут рэч адправіць на дэзінфекцыю, все, пытанне ж вырашана. Я не ведаю, ці дакладна так, ці што там, я іх проста прасіў, прыміце меры, у разліку, што
што іх нейкая працэдура ёсць. Ну, гэта ж банальна. Але апынулася, што, здаецца, няма. Ну, хутчэй за ўсё яна ёсць. Вось менавіта пра дзеянні, якія павінны ў адказ на гэтую скаргу зрабіць супрацоўнікі ІВС, мне складана сказаць, я таксама іх не бачыў. Але ж тут просты сэнс паказвае, што трэба нешта рабіць, ну там ці ў іншую камеру перавесці, ці там проста гэты матрац неяк замяніць, па якому ніхто не будзе бегаць. Безумоўна, гэта хутчэй за ўсё парушэнне абавязкаў супрацоўнікаў гэтага ЦИПа, і трэба дамагацца таго, каб некая сатысфакцыя ў выпадку парушэння дзяржаўным службоўцам у дачыненні асобы, каб вось гэтая сатысфакцыя была. Я не ведаю, можа гэта пакаранне гэтага супрацоўніка. Тут трэба ў гэтым выпадку высвятляць, і хто менавіта супрацоўнікаў там дзяжурыў у тую ноч, я лічу, што павінна адбыцца праверка і нейкія меры рэагавання ўжо кіраўніцтва гэтых супрацоўнікаў у дачыненні да іх павінны адбыцца. Глеб, все ж таки не судили 8-го, позву выдали у суд на 16 число, але ці все ж таки стало зразумела, што стала падставай для гэтага ўвогуле затрымання гэтай адміністрацыйнай справы, у чым цябе вінаваціць? Я не могу сказать, что... Я читал протокол, але у меня есть принциповая позиция не комментовать, не обмярковывать его публично до судового паседжання. Але я не могу сказать, что детально ситуация мне цалкам зразумелая. Агулам я могу зразумець, что як бы быў пэўны конвейер пераследу за экстрэмізм, які пачаўся яшчэ да флешмоба, які распачаў Мікола Дзядок. Ён фактычна для мяне пачаўся, калі майго старого сябра Саню Дзянісава недзе ў лістападзе за нейкую там карыкатуру з перакрыжаванай свастыкай асудзілі там на $300 штрафу, запужалі там дачку просто вось за нейкую там лухту, як за прапаганду нацызму ці штосьці падобнае. І вось быў гэты канвейер, потым быў флешмоб Міколы Дзядка, гэты канвейер пратаколаў стаў большы. Як бы пэўным чынам там справядліва ці несправядліва мы ў судзе абмяркуем, я патрапіў на радары, і просто ў выніку ці то нейкіх там эксцэсаў выканаўцы, ці што як бы большую частку людзей тады, ці то, ну, можа месяц таму, ці што там, ці асудзілі, ці скасавалі выпадак у судзе, а мяне гэты бумеранг дагнаў зараз, бо спачатку на штосьці хацелі там, але ў іх там нешта не атрымалася. Там пэўны інтарэс з боку супрацоўнікаў міліцыі да мяне быў пэўны контакт аднакратны, але гэта не было належным вызовам. Мне было сказано, што адміністрацыйнага працэсу яшчэ няма, і як бы ўсё, то бок я мяркую, што я просто патрапіў пад канвеер, але чаму мяне вырашылі раптам так даволі варварска і дэманстратыўна зараз пакануць, я не магу зразумець. Па шчырасці, то бок, можа, гэта проста нейкі недзе сапсаваны тэлефон, хтосьці кагосьці падагнаў, хтосьці вырашыў, што раз яго не асудзілі, дык ён, можа, тут злосны, там, увогуле, тут бандыты, і можа яшчэ падзякаваць трэба, што там спецназ у вокны не ўлятаў, не ведаю. Ну, значыцца, падрабязнасці даведаемся падчас суду 16 числа. Але, ну, агульная фабула прыкладна як ва ўсіх там. Нешта страшнае напісаў у інтэрнэце, таму віноўны па 17-11. Як ва ўсіх, кажу, такая канвейерная штамповачка. Зразумела. І коротка, яшчэ одну такую сітуацыю. На наступны дзень пасля Глеба быў затрыманы ў Беларусі Ісмаіл Нальгіеў, які пралётам быў транзітам пра Беларусь. Вот вынаходніцтвы, я так чуў, ёсць і падчас затрымання гэтага чалавека. Што не так у гэтым выпадку было? Ну, па-першае, нашы зараз звесткі аб тым, што падчас затрымання Ісмаіл знаходзіўся ў розыску і аб'яўленым з боку з Расіі. Калі гэта так, тады павінна была адбыцца іншая працэдура ў дачыненні да яго. Яго павінны былі выдаваць замежнай дзяржаве як асобу, якая знаходзіцца ў розыску. Замест гэтага яго праз адміністрацыйную працэдуру прымусовай высылкі яго выслалі з Беларусі. І хутчэй за ўсё, вось мои калегі кажуць, што ў гэты час мы згубілі яго. Яго няма ні ў ІВС, ён не быў дастаўлены ў кастрычніцкі раус. І хутчэй за ўсё, вось у гэты час ён этапіруецца за
зараз у Расійскую Федэрацыю. Ёсць меркаванне, і што ў дачыненні яго магчыма, што будуць ужытыя пыткі на тэрыторыі Расіі, таму гэта балючая вельмі праблема шмат для каго зараз. Ну, мы будем сачыць за этой ситуацией. Думаю, что вы таксама, и мы не еще сустрэнемся тут в эфире. Я нагадаю, что у нас у гостях сегодня были Глеб Рубанов и Олег Агеев. Говорили про вынаходніцтва беларускай міліцыі падчас затрымання. Змітрый Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.